Беларускія вышэйшыя навучальныя установы ў сакавіку чакае нестандартная рэвізія. Пра гэта заявіў прызначаны Лукашэнкам міністр адукацыі Андрэй Іванец. Паводле чыноўніка правесці правяранне даручыў асабіста ўзурпатар, а рэвізоры будуць выкарыстоўваць, цытата, метад паглыблення. Гэтак чальцы працоўнай групы, як студэнты, будуць прыходзіць на заняткі ды пасля ацэньваць іх. Аднак кіраўніцтва ВНУ не будзе ведаць, у які менавіта дзень адбудзецца візіт. Таксама рэвізоры наведаюць прадпрыемствы, куды размеркавалі выпускнікоў. Паводле Іванца, слова «адпрацоўвання» ўжо жыло сябе. Цяпер ягонае ведомства не разглядае размеркаванне як магчымасць адправіць маладога спецыяліста ў любую кропку краіны. Таксама чыноўнік адзначыў, што задача нумар 1 для вышэйшай адукацыі сёння – рыхтаваць кадры пад патрэбы рэальнага сектару Беларусі. Маўляў, нельга, як у 90-х, вывучаць, цытата, адных эканамістаў-юрыстаў. Затое рыхтуюць больш сілавікоў. Прыём у адпаведнае ВНУ за апошнія 2 гады павялічылі амаль на 20%. Анансаваў Іванец і змены ў школьнай адукацыі. Сёлета з 1 верасня вучні 10-х класаў будуць вывучаць інтэграваную дысцыпліну – гісторыя Беларусі ў кантэксце сусветнай гісторыі. Новаўвядзенне чыноўнік патлумачыў гэтак. Цяпер ёсць тыя, хто спрабуе перапісаць гісторыю і падагнаць факты пад сваё бачанне. Хто гэта намагаецца здзейсніць, ён не ўдакладніў. Наколькі ж увогуле апраўданае ў сённяшніх рэаліях увядзення ў школах такой дысцыпліны, як гісторыя Беларусі ў кантэксце сусветнай гісторыі, сваімі думкамі на гэты конт падзяліўся акадэмічны дырэктар Інстытуту развіцця і сацыяльнага рынку для Беларусі і ўсходняй Еўропы Андрэй Лаўрухін. Ну, я лічу, што гэта таксама працяг логікі вось такой духоўнай каланізацыі ці каланізацыі ідэнтычнасці, пазбаўлення беларускай ідэнтычнасці, дарэчы. І гэты савет, які быў створаны па гісторыі, і вось такія праекты новых падручнікаў па гісторыі, яны сведчаць аб тым, што беларуская гісторыя не будзе асобным прадметам, яна не мусіць такім быць, яна мусіць быць недзе там на перыферыі, значыцца, вось сусветнай гісторыі. Ну, паспрабавалі б у Расіі, напрыклад, сказаць, што у нас не будзе такого прадмета, вось так, каб мы зразумелі, да? А будзе вось там частка сусветнай гісторыі. Гэта немагчыма. А ў Беларусі гэта магчыма, таму што зараз гэта выглядае як пратэктарат такі вось Расійскай Федэрацыі, ўсё больш і больш, дарэчы. Вось на ўзроўні ўжо нават таком, да, на ўзроўні ўжо адукацыі, адукацыйных праграмаў і вось такіх ідэяў стварыць новую гісторыю, зразумела, гэта ну, такі, на жаль, вельмі такі трывожны сігнал і крок у напрамку пазбаўлення гістарычнай ідэнтычнасці, таму што гістарычная памяць, яна адзін з такіх вельмі істотных чыннікаў канструявання ідэнтычнасці грамадзянаў, да? Як яны асэнсоўваюць сябе праз гісторыю, як частка, добра, калі як частка света, але трэба мець пэўную ідэнтычнасць, якая менавіта частка, в якім кантэксце. Хто гэтыя людзі ў гэтым сусвеце, да? І вось гэта менавіта тое, чаго, ну, мне падаецца, пазбаўляецца. Гэта такі дрэнны крок. Вось. Канешне, ўсё залежыць ад таго, як будзе гэта выканана на практыцы, ці будзе выканана, пакуль гэта такія, ведаеце, рытарычныя фігуры, чым яны скончацца, пакажа час нам. Да нашага эфіру далучаюцца Святлана Мацкевіч, экспертка ў галіне адукацыі, кандыдатка педагагічных навук, а таксама Александр Фрыдман, гісторык і палітычны аналітык. Вітаю гаспадарства. Добрый вечер. Спадарня Святлана, вось калі я зачытваў гэтую інфармацыю аб гэтай нарадзе па гістарычнай палітыцы, там столькі органаў, столькі ведомстваў, нават Мін'юст прыцягнулі, нейкія яшчэ міністэрствы, адміністрацыю Лукашэнкі па пытанні гістарычнай палітыкі. Такое пачуццё, як быццам бы гэта, ну, для рэжыму ледзьве не пытанне нумар 1, і што яны праводзяць нейкую спецаперацыю ў дачыненні да таго, як выкладаць гісторыю, якія павінны быць шыльды на вуліцах у Беларусі і так далей. Ну, это действительно так. Это очень важный вопрос, потому что именно через такого рода инструменты образовательные есть определенное влияние на массовое сознание белорусов. Да? Это такая политика по не просто пересмотру неких идеологических оснований, да, а это политика влияния. Влияние на установки, на мировоззрение белорусов, которые остались в Беларуси и которые живут и работают там, и поэтому это вполне, в общем-то, понятно почему. Тем более эти вопросы как бы и раньше решались таким образом в системе образования, да.
И начиная с того, когда в Кодексе об образовании был исключен принцип гуманизации и гуманитаризации, и начали вводиться вот инструменты, связанные с введением должностей замов по идеологии во всех учебных заведениях. И сначала это делалось организационно. Что же касается содержания, да, то многие как бы учебники уже подвергались определенного рода, так скажем, цензуре. Вот. А сейчас просто вместо какой-то якобы существующей объективной информации в гуманитаристике, хотя ее на самом деле не бывает, пытаются представить некоторую версию видение своей истории, и таким образом, в общем-то, показывают, что история пишется и переписывается. Но это как часть вот этой вот такой гуманитарной технологии, такого зонтика, который накладывается на все население и гражданское общество страны. Спадар Александр, я вось таксама звярнуў увагу на тое, што як толькі Лукашенко прыйшоў да ўлады, то вось пытанне гістарычнай памяці, нацыянальных сімвалаў, ну гэта было практычна на самом пачатку. Для яго это было вельмі важна. Ён тады правёў гэты так званы рэферэндум у абыход законаў і так далей. Разам з тым вельмі часта апанентам закідвае потым Лукашенко, што вось, маўляў, іх не цікавіць эканоміка, а толькі гісторыя. Хоць сам, як бачым, ён увесь час да гэтага вяртаецца. На вашу думку, тое, што вось цяпер адбываецца ў Беларусі, тое, што, не ведаю, хочуць гісторыя Беларусі, каб не было ў старшакласнікаў асобнага прадмету, каб гэта быў прадмет уключаны ў склад сусветнай гісторыі. Гэта робіцца, каб паказаць Маскве, што, маўляў, паглядзі, як мы тут добра знішчаем беларускую памяць і няхай будуць далей інвестыцыі, там, і датацыі з Масквы ісці для рэжыму Лукашэнкі. Ці гэта нейкія, не ведаю, унутраныя прычыны? Як гэта патлумачыць? Ну, калі мы пачнем нават вось з сярэдзіны 90-х, тое, што тады рабіў Лукашенко, гэта ўсё ж такі было звязана не з гістарычнымі пытаннямі, а з палітычнымі. Ён гэта рабіў, таму што яму трэба было расправіцца з палітычнымі апанентамі. І там была ненавісць не столькі да чырвона-белага сцяга, а для тых людзей, якія яго выкарыстоўваюць, апаненты Лукашэнкі, Беларускі народны фронт. І вось тое ж самае мы ж назіраем пасля 20-го году. Тыя мерапрыемствы, якія ідуць, прынамсі у прыватнасці супраць чырвона-белага сцяга, гэта ж матывацыя, яна відавочная. Гэта не змаганне з сімвалам, гэта змаганне перш за ўсё з тымі, хто гэты сімвал выкарыстоўвае. Што тычыцца самога Лукашэнкі, ну ён, хаця і мае такую профільную, назовем гэта так, адукацыю гісторыка, выкладчыка гісторыі, але відавочна ён гісторыі асабліва не цікавіцца. У яго вось гэтага пуцінскага захаплення гісторыі няма. Калі Лукашенко выказваецца на гістарычныя тэмы, ну ён робіць гэта не так часта, а калі ўвогуле дык па пытанням другой сусветнай вайны, ну там бачна, ну чалавек асабліва гэтым не цікавіцца, гэта не яго свет, у адрозненне ад Пуціна. Тое, што аднак гістарычныя тэмы зараз адыгрываюць такую велізарную ролю, я гэта звязваю з расійскімі ўплывамі, бо тыя людзі, якія займаюцца вось гэтымі гістарычнымі тэмамі, гэта людзі, якія відавочна знаходзяцца пад уплывам ідэалогіі рускага міру і назіраюць за тым, што адбываецца ў Расіі, і творча пераймаюць расійскія наратывы. Творча ці не так творча, але пераймаюць. Што тычыцца нейкага там, каб паказаць сваю лаяльнасць Расіі, думаю, гэта ў гэтым сэнсе это не галоўнае. Яны проста робяць гэта пераважна для сябе, проста яны карыстаюцца тымі метадамі, якія ў Расіі ўжо выкарыстоўваюцца актыўна, якія ў Расіі апрабіраваныя, і тут ужо асабліва ім нічога выдумляць-то не патрэбна. Што тычыцца гісторыі Беларусі, ну, у прынцыпе, калі вось гэты падыход, глобальныя працэсы, глобальная гісторыя, гэта зараз вельмі папулярная тэндэнцыя таксама ў Еўропе. Калі ўключыць гісторыю Беларусі ў сусветны кантэкст і выкладаць гэта з розных пазіцый, дапускаць альтэрнатыўныя погляды, развіваць дыскусію, каб вучні бачылі вось гэты шырокі еўрапейскі сусветны кантэкст, ідэя это не дрэнная, ну гэта ж так не будзе на практыцы рэалізоўвацца. Зразумела, што іх мэта гэта ідэалагізацыя, іх мэта выцяснення беларускіх нацыянальных наратываў, растварэнне іх. Ну і што тут таксама важна, калі мы возьмем час раней, калі гісторыя Беларусі будзе выкладацца, там ж была ўжо інфармацыя пра тое, што удзел у стварэнні падручнікаў па гісторыі Беларусі будуць прымаць у
гісторыкі з России, напэўна, афіцыйныя гісторыкі, а гэта азначае толькі адное: прасоўванне і навязванне сённяшніх расійскіх афіцыйных наратываў. Вось мы абмяркоўваем таксама курс гісторыі ў школе, а калі кажам пра вышэйшую адукацыю, нядаўна з'явілася інфармацыя, што за апошнія 2 гады колькасць набораў студэнтаў на спецыяльнасці для сілавога блоку ўзрасла на 20%. Тэндэнцыю мілітарызацыі вышэйшай адукацыі ў Беларусі нам пракаментавала дарадца Святлана Ціханаўская ў сферы адукацыі і навукі Тацяна Шчыцова. Давайце разам яе паслухаем, а потым вернемся да абмеркавання. Мы бачым, як расстаўлены прыярытэты. Патрэбны працоўныя рукі, рэсурсы, кадры для такіх тэхнічных, будаўнічых такіх спецыяльнасцей. Сельская гаспадарка, я таксама магу сябе ўявіць. І з аднаго боку, а з другога боку вось узмацненне мілітарызацыі краіны праз падрыхтоўку ваенных кадраў. І падрыхтоўка ваенных кадраў забяспечвае фундамент, каб далей прасоўваць гэтую мілітарысцкую ідэалогію падзялення ўсяго міра на сваіх і ў ворагаў. І звонку, і ўнутры самой краіны. Так, таксама міністр Іванец сказаў пра тое, што акурат для так званага рэальнага сектару эканомікі патрэбна больш студэнтаў, больш выпускнікоў. Спадарня Святлана, вы ўжо згадвалі пра тое, што ёсць пэўны такі заняпад, калі мы кажам, альбо спроба ўзяць яшчэ пад большы кантроль менавіта гуманітарную сферу адукацыі. На вашу думку, вось чаму ўвогуле так, прабачце за гэта слово, так носяцца з гэтым такім рэальным сектарам эканомікі, хаця мы ведаем і так, што ідуць звальненні на заводах, людзей звальняюць, спецыялісты з'язджаюць, і вось яны цяпер хочуць гэта дапоўніць свежымі выпускнікамі, што яны будуць прыходзіць на новыя пасады. Да, ищутся определенного рода инструменты или механизмы, которые позволяют сократить отток абитуриентов из вузов, ну и в том числе компенсировать недостаток кадров, который связан с миграционными процессами, да, и плюс еще с процессами вот этих репрессий, внутренних репрессий в каждой отрасли. Да. Но высшее образование всегда больше, в Беларуси особенно, ориентировалось исключительно на подготовку. Да, вопросы гуманитаристики, вопросы обучения мышлению, они всегда, так скажем, отодвигались на второй план. Это вообще не рассматривалось как основное направление в высшем образовании. Поэтому лично я всегда утверждала о том, что высшего образования в стране нет. Да. Есть университеты, а реально есть ПТУ, да, которые просто, задача которых состоит в том, чтобы подготовить кадры, подготовить исполнителей в ту или другую экономическую сферу. И вот вопрос, связанный там с гражданским образованием, связан там с пониманием социальной среды, в которой студенты должны готовиться, к там, вопросы, связанные с будущим, с мышлением, это вообще никак особо не рассматривалось никогда как некая целевая установка для высшего образования. Да? И поэтому это такая логичное, так скажем, завершение вообще системы образования и как высшего. Да? То есть потихонечку планка снижается, она снижается и дальше будет снижаться, если не будет предложено каких-либо радикальных других мер, связанных с реформированием или там со сменой, резкой сменой, перенаправлением высшего образования на другие как бы цели и задачи. Но ожидать этого не приходится от действующих властей. Поэтому, по моему прогнозу, дальнейшее, так скажем, падение и использование уже давно отработанных схем работы, да, потому что это все как бы было. То есть и фактически сейчас система высшего образования — это есть система советского образования, причем в самом худшем ее исполнении. Поскольку как бы даже в советском образовании была какая-то осмысленная, так скажем, цель, или та же идеология была подкреплена соответствующей, так скажем, научным знаниям в сфере гуманитаристики. Сейчас же этого нету, да? Это такая сплошная пустота. Да? И эта пустота, пытаются ее подменить, недостаток идей, так скажем, и смыслов в образовании, пытаются подменить такой прагматикой, очень странной упрощенной прагматикой. Да? То есть каждый человек должен готовиться к профессии.
Да. Ну, кто же с этим спорит? Ну, поэтому вот так готовим. У гэта, напэўна, таксама Пытаемся таким укладваецца і образом тое, закрыть дыры. што вось гэтыя таксама тэрміны адпрацоўкі павялічваюць, і вось міністр увогуле гаворыць, што гэта там не нейкая павіннасць, гэта ўвогуле прывілей, ледзьве не прывілей, бо дзяржава гарантуе гарантуе першую працу. Спадар Александр, а разам з тым, ну, ведаем, што вось у асяроддзі такім рэжымным у Беларусі, ну, часта любяць там глядзець на іншыя таксама такія аўтарытарныя сістэмы, вось, маўляў, кажуць, што тэхналагічнае нейкае развіццё ёсць, там давайце больш упор там на прамысловасць, так далей. А ці сапраўды вось гэтыя захады, якія плануюцца, яны могуць, ну, скажем так, даць нейкі эканамічны рывок Беларусі, што вось беларуская прамысловасць зараз узрасце, дзякуючы таму, што больш упор будзе, не ведаю, на тэхналагічную адукацыю, як запавядае гэта міністр Іванец. Тут яшчэ цікава, што ў ручным рэжыме дастаткова асабіста гэта Лукашенко кантралюе, гаворыць, што рэвізоры будуць хадзіць па універсітэтах, спраўджваць, што там на лекцыях выкладчыкі гавораць. Ну, і зноў жа, гэта можа, канешне, мець пэўныя кароткатэрміновыя эфекты, але сярэднетэрміновых і доўгатэрміновых эфектаў я тут не чакаю. Бо нават каб былі тэхналагічныя прарывы, асабліва не толькі там, я не ведаю, у такіх дысцыплінах, як фізіка, матэматыка, іншая, хаця пра якія там ужо прарывы можна асаблівыя казаць у гэтым выпадку. Але калі б яны былі, павінна быць свабода, павінна быць крэатыўнасць. У такіх умовах, калі там галоўныя гэта правяраючыя, калі па-ранейшаму галоўны інструмент гэта бізун, і калі што там мы падправім, мы таго здымем і гэтак далей, ну тут нейкай свабоды, некага развіцця чакаць не трэба. Ну і яшчэ для таго, каб такая сістэма працавала, патрэбна адпаведная якасць, павінны быць адпаведныя кадры. Але ж умовы працы ў вышэйшых навучальных установах Беларусі, яны складаныя, назовем гэта так, і яны не асабліва прывабныя. Нават тыя людзі, у якіх ёсць сур'ёзныя амбіцыі, яны не глядзяць на захад, яны могуць атрымаць у той жа Расійскай Федэрацыі найлепшыя кадры, альбо выкладчыцкія кадры, альбо ў тым жа Кітаі яны могуць там атрымаць куды лепшыя умовы. Так што толькі вось такімі метадамі, кантролем і іншым сітуацыю не палепшыш. Але і ў гэтым выпадку беларускія ўлады працуюць так, як яны працуюць заўсёды. Калі трэба нейкія метады прапанаваць, каб нешта змяніць, каб нешта кантраляваць, яны асабліва не задумваюцца. Яны робяць стаўку на такую прамую, брутальную сілу. Ах, вось у нас тут ёсць праблемы, ну, значыцца, не хапае кантролю. Ну, будзем вось дасылаць гэтых правяраючых. А мы ж ведаем, як гэта ўсё можна перавярнуць, якое свавольства звычайна ў гэтых сістэмах маецца. Так што гэта сітуацыю не палепшыць. Хутчэй нават пагоршыць. Я думаю, што стан адукацыі ён пагоршыцца толькі праз такія метады, праз такія мерапрыемствы. Спадар Александр, як яшчэ ёсць такая показка, што сіла ёсць, розуму не трэба, і, на жаль, часта мы бачым, як гэта адлюстроўваецца ў нашым жыцці. Вялікі вам дзякую за каментар. Спадарня Святлана, таксама вялікі дзякуй, што далучыліся да размовы. З намі на сувязі былі Александр Фрыдман, палітычны аналітык і гісторык, і Святлана Мацкевіч, экспертка ў галіне адукацыі, кандыдатка педагагічных навук.